У ЗША у вышук аб'яўлены беларускі гуру па кіберзлачынствах. Дзярждэпартамент у рамках праграмы па барацьбе з транснацыянальнай арганізаванай злачыннасцю прапануе да $2,5 мільёнаў за інфармацыю, якая дапаможа арыштаваць і асудзіць Уладзіміра Кадарыя. Абвінавачанні гучаць як сцэнар дрэннага фільма. Распрацоўка і распаўсюджанне шкоднаснага ПА, выкарыстанне шкоднаснай рэкламы і крадзеж дадзеных з кампутараў карыстальнікаў, якія нічога не падазраюць. І ўсё гэта працягвалася не 1-2 дні, а амаль 9 гадоў, з 2013 па 2022 год. Акрамя таго, мужчыну лічаць датычным да хакерскай групы JP Morgan, якая некалькі гадоў штомесяц вымагала каля $400,000. Ведаючы аб немінучых наступствах незаконных дзеянняў, Кадарыя паспеў збегчы спачатку ва Ўкраіну, а затым у Кыргызстан, дзе яго арыштавалі ў 2022 годзе.